Гэта не просто карета хуткай меддапамогі. Практычна мабільны шпіталь на колах з адпаведнай неабходнай аснасткай атрымалі пінскія медыкі. Ад кандыцыянера і перадпускавога падагрэва рухавіка да кіслароднай разводкі, разлічанай на падключэнне любых тыпаў дыхальнай апаратуры. Новый рэанімабіль, які папоўніў аўтапарк філіяла пінскай цэнтральнай паліклінікі, дасць магчымасць экстрана аказваць складаную медыцынскую дапамогу, а таксама ажыццявіць транспарціроўку цяжкахворых пацыентаў у іншыя рэгіёны Беларусі для лячэння. Машины оборудованы с необходимым средствами. Имеются кислородные разводки, имеется 220 на борту, которые вполне сами себя обеспечивают в пути для поддержания медицинской аппаратуры в рабочем состоянии. Последнее приобретение было у нас в 2017 году. Мы тогда приобрели 5 автомобилей «Газель». Новы рэанімабіль папоўніў гарадскі медыцынскі аўтапарк дзякуючы пінскаму гарадскому управленню капітальнага будаўніцтва. Кошт аўтамабіля 108 тысяч рублёў. Конкретную фінансавую дапамогу пінскаму гарадскому аддзелу па ахове здароўя за перыяд пандэміі, пачынаючы з вясны, аказвалі не толькі буйныя вытворчыя прадпрыемствы, але і індывідуальныя прадпрымальнікі і працоўныя калектывы розных устаноў горада. Не засталіся ў баку і замежныя гуманітарныя фонды. Основные закупки, которые осуществлялись по спонсорской помощи, это были средства индивидуальной защиты, костюмы, маски, респираторы, дезрастворы, антисептики, а также большая доля была потрачена на закупку оборудования. Основные позиции, которые закупались, это ИВЛ-аппараты, также большой транш до 25 тысяч евро помощь оказала нам польская сторона. За эти средства мы купили гемодинамические мониторы, насосы, инфузоматы, так называемые, инфузионные насосы, значит, ЭКГ-аппарат, дефибриллятор, газораспределительные блоки. Усім набытым медабсталяваннем былі даўкамплектаваныя 2 рэанімацыі цэнтральнай пінскай бальніцы, якая сёння падзелена на 2 зоны. Менавіта гэта установа сканцэнтравана на аказанні дапамогі хворым з каранавірусам. Если при первой волне мы задействовали 3 учреждения, это была центральная больница, перепрофилировано гинекологическое отделение и инфекционная больница, ну, сейчас больница Молотковичи, то сейчас у нас пока задействована только центральная больница. Общий коечный фонд больницы составляет 750 коек, и половина из них перепрофилированы под пациентов с пневмониями, в том числе ассоциированными с коронавирусной инфекцией. По словах Ігора Кіктенка, на дадзены момант ковіднымі пацыентамі занята 2/3 гэтых ложкаў. У чаканні ўздыму колькасці хварэючых працягваецца набыццё сродкаў асабістай аховы. Па некаторых пазіцыях яны складаюць 3 і нават 4-месячны запас. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».